А потым прыйдзе лістапад, і восень смуглая ўгледзець, як будзе вецер лашчыць сад і граць на яблынькавай медзі. Аўтар гэтых радкоў 26-гадовы паэт Юлій Таўбін у 1937 годзе лістападу ўжо не ўбачыў. 29 кастрычніка ён, як і яшчэ больш за 100 прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, быў расстраляны энкавэдзістамі. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Вітаў Ціўчык. Сёння вельмі трагічная дата, ноч расстраляных паэтаў. Сёлета, як ніколі востра, мы адчуваем подых непакаранага сталінізму. Узурпатар адкрыта не толькі захапляецца Сталіным, але і здзекваецца з памяці ахвяраў, а таксама спрабуе аднавіць парадкі свайго куміра. Але грамадства змяняецца. Мы памятаем. Чалавек, якога летась людзі сапраўды абралі на кіраўніцтва краінай, таксама. Запляці залатую касу, выйдзі ў сад і вясне пакланіся. Можа ўспомніць былую красу, лістапада пажоўклае лісце. Запляці залатую касу. Дні і ночы развеюць туман, на балоты, на росы развеюць. Сожы Гомель, краіна мая, паглядзі, як зара ружавее. Дні і ночы развеюць туман. Праз палі, праз нізіны ўзвышы, праз кудлатую сінь лясоў. Бачу, як навальнічыць выйшаў з берагоў крутарогіх сож. Праз палі, праз нізіны ўзвышы. Запляці залатую касу, выйдзі ў свет і вясне пакланіся. Можа ўспомніць былую красу, лістапада пажоўклае лісце. Запляці залатую касу. Алесь Дудар. Сёлета з увагі на рэпрэсіі сучасныя няма традыцыйнай акцыі памяці ў Курапатах, дзе ляжаць дзясяткі тысячаў ахвяраў сталінізму. Але беларусы замежжа выходзяць са знічамі на вуліцы. З намі на сувязі Ганна Русінава з Вільні. Ганна, распавядзі, калі ласка, што сёння адбываецца ў старой сталіцы Вялікага княства Літоўскага? Прывітанне, Віталь, прывітанне, шаноўнае спадарства. Вітаўт, мы зараз знаходзімся ў Вільні, дзе ў гэтыя хвіліны ладзіцца акцыя, ладзіцца дадзеная падзея, каб ушанаваць памяць ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў. Вось у гэтай хвіліны мы зараз знаходзімся каля будынку музея ў скверы, каля будынку музею акупацыі і барацьбы за свабоду. Гэта былы будынак КДБ. Вось сёння сюды сабралося вельмі шмат беларусаў. Гэта пераважна тыя, хто быў вымушаны пакінуць нашу краіну. Сярод прысутных ёсць тыя, хто таксама удзельнічаў у падзеях у шэсці на Курапаты летась. І сярод прысутных шмат неабыякавых беларусаў, шмат розных прадстаўнікоў арганізацый беларускіх у Вільні. Неабыякавыя беларусы, таксама прысутнічала і Джулія Фішер, гэта амбасадарка Беларусі ЗША ў Беларусі, якая зараз, на жаль, не можа знаходзіцца не можа паехаць і прыступіць да сваіх абавязкаў у Беларусі. Вось яна выказала сваю павагу да беларусаў, да барацьбы нашых продкаў за тое, як яны змагаліся за сваю свабоду, незалежнасць, выказала спадзеў на тое, што ў хуткім часе і мы зараз станем вольнымі і зможам адчуць подых, гэты дух свабоды. Вось зараз, як можна бачыць, на плоце музею акупацыі і барацьбы за свабоду бачныя плакаты з выявамі людзей, тых, хто быў расстраляны, хто быў забіты ў тыя жудасныя часы сталінскіх рэпрэсіяў. Вось калі прайсці зараз, вось паглядзець, бачым, дзесь каля 100 чалавек, можа больш прысутнічае. Людзі выказваюць, кажуць, узгадваюць тыя жудасныя падзеі, а таксама вельмі ім нагадваюць сучасныя здзекі і катаванні ў Беларусі з тым, што адбывалася ў тыя савецкія часы рэпрэсій.
Вось бачым, Святые деды, людзі зачытваюць Просім вас. успаміны, летите до нас. успаміны і вершы загінулых паэтаў. То я для вас отверовал. Сярод Святые деды, просим вас. Летите до нас. Давайте. Ганна, дзякуй вялікі. Ганна Русінава з Вільні. Як бачым, спадарства там сабраліся таксама нашы землякі, каб ушанаваць памяць расстраляных паэтаў, а мы пераносімся ў Польшчу. У Беластоку акцыя памяці распачалася ля будынку Генеральнага консульства Рэспублікі Беларусь. Сярод тых, хто прыйшоў на вось гэты жалобны сход, былыя акторы Гарадзенскага абласнога драматычнага тэатру. З намі на сувязі заслужаны артыст Беларусі, спадар Сергей Курыленка. Вітаю вас. Я вас таксама вітаю. Спадар Усіх Сергей, гледачоў Белсату таксама вітаю. у сапраўды гэтую такую трагічную дату ведаю, што вось вы акторскім складам сабраліся ў Беластоку, бо былі таксама вымушаны пакінуць нашу краіну праз небяспеку пераследу, праз пераслед. Для дзеячоў культуры, напэўна, сённяшняя дата асабліва блізкая, бо менавіта ў тую ноч былі забіты... Прашу прабачэння, нічога, пра праве нічога не чую. Прабачце, калі ласка, я пытання не чуў. Тут гук на ўсё, але не чую. Спадар Сергей, выбачайце, а зараз, можа быць, наладзіўся гук? Можа, вы зараз пачуеце? Шановныя тэлегледачы, выбачайце, калі ласка, за тэхнічныя такія вось непаладкі. Мы, можа, ўсё ж такі яшчэ узгадаем вось зараз асаблівым чынам. Забілі гэтых людзей у 1937 годзе толькі за тое, што яны былі беларусамі. Чэкісцкай куляй іх сцішылі, каб змоўкла беларуская мова, на якой яны пісалі свае творы. Аднак Беларусь здушыць яны не змаглі. Сёння, прынамсі, ў 38 гарадах па ўсім свеце праходзіць ноч расстраляных паэтаў. У памяць пра закатаваных у тыя гады сталіністамі беларускіх літаратараў. Тэму працягне Валер Руселек. Плачуць асеннія клёны, месяц лісты палічыў. Нехта знайшоў мільёны, нехта душу загубіў. Гэтыя радкі ў далёкім 1927 годзе напісаў малады беларускі паэт Тодар Кляшторны. Роўна праз 10 гадоў яго, як і многіх іншых прадстаўнікоў беларускай нацыянальнай эліты, расстралялі чэкісты. Толькі ў адну ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года ў сутарэннях менскай унутранай турмы Энкуса былі забітыя больш за 100 выбітных дзеячаў культуры, мастацтва і навукі, а таксама грамадскіх дзеячаў тагачаснай БССР, у тым ліку 22 беларускія пісьменнікі. У нашу гісторыю гэтая крывавая дата ўвайшла як чорная ноч альбо ноч расстраляных паэтаў. Ты спыніла мяне каля дзвераў, узнікшы ў памяці зоркаю вернай. Я ў збавенне сваё не паверыў і па сходах спусціўся ў тавэрну. Усяму я веру, усё цаню. Як толькі ноч накіне кепку, лаўлю і шум, і цішыню. За ракою ветер ціхі дол свідруе, гасне зорка белую свячой. Абніму і пацалую у плячо. Спявала ноч пяшчотнаю гітарай, мая самота ночы пераліў. Ні клопат не цвяліў, ні смутак не паліў. Сінела ноч, зрабіўшыся гітарай, гучаў яе пяшчотны пераліў. Жалобная акцыя «Ноч расстраляных паэтаў», якая ладзілася з 2017 ў Курапатах, сёлета ўпершыню вымушана змяніла фармат. Гэтым разам беларусы па ўсім свеце чытаюць вершы расстраляных паэтаў онлайн ці выкладаюць у сеціва запісаныя відэа. Прычыны сыходу ад традыцыйных чытанняў ва ўрочышчы на месцы масавых расстрэлаў беларусаў сталіністамі відавочныя. Складаная сітуацыя з каранавірусам і пагроза затрымання ўдзельнікаў акцыі сучаснымі карнікамі беларускага народу. Міністэрства ўнутраных спраў, вайскоўцы, таксама гэта міністэрства па надзвычайных сітуацыях, яны нібыта выконваючы інструкцыі робяць злачынства. Я лічу, што гэта фактычна вяртанне вось да гэтых сталінскіх рэпрэсій. Гэта жахлівы час 37-й. І гэта час, які ўсё больш рыфмуецца з 20-м і 21-м. Хіба што
толькі адзін фактар грамадства, якое не маўчыць, да, сотні тысяч галасоў пратэстаў адрознівае нас ад 37-го. Вось толькі чаму ж наагул гэтая вычварная рэінкарнацыя сталінізму ў сучаснай Беларусі сталася магчымая? Няўжо ж мы, беларусы, мала нацярпеліся? Валер Руселік, Белсад. Спадарства, ўсё ж такі наладзілі мы сувязь з Беластокам. Там пад генеральным консульствам Беларусі сёння таксама сабраліся нашыя суайчыннікі, каб ушанаваць памяць расстраляных паэтаў. І сярод прысутных таксама акторы, былыя акторы Гарадзенскага абласнога драматычнага тэатру. І зноў з намі на сувязі заслужаны артыст Беларусі Сергей Курыленко. Спадар Сергей, вітаю вас. Вітаю. Вы вось чалавек культуры, таксама як і вашыя калегі, звольненыя з тэатру. Летась вы зазналі самыя палітычны пераслед і былі вымушаныя з'ехаць з Беларусі. Напэўна, вось сённяшняя дата, калі мы згадваем закатаваных паэтаў, людзей культуры, таксама асабліва блізкая і для вас, і вашых калегаў. Так, для того мы принимаем сегодня удел в этом сумном вечере памяти паэтаў, якія загінулі ў 37-м годзе. Для нас гэта таксама балюча. Я сёння чуў радыё «Эхо Москвы», яны чыталі проста імёны тых, каго забілі. Гэта розныя людзі, там былі паэты, але большасць людзей не мела ніякога дачынення ні да мастацтва, ні да літаратуры. Гэта звычайныя людзі, якія таксама загінулі ў 37-м годзе, і іх, ну і пазней, вядома, пры савецкай уладзе. Ось, і гэта сумная дата для ўсіх. Вспамінаць яе патрэбна, і мы павінны кожны год збірацца, каб гэта памяць не загінула. Пакуль што ўнутры нашай краіны, на жаль, беларусы не могуць вось так адкрыта, як некалі, сабрацца, напрыклад, ва ўрочышчы Курапаты альбо пад сценамі гэтай амерыканкі турмы КДБ ў Менску, дзе акурат і праводзіліся расстрэлы ў 30-е гады. Беларусы могуць адкрыта выходзіць за мяжою, каб не напаткаць нейкіх рэпрэсіяў. Вось, спадар Сергей, хацеў запытаць, як вось беларусы за мяжой, вось у прыватнасці ў Беластоку, як вы ушаноўваеце гэтую памяць? Які можна даць прыклад для тых, хто застаўся у Беларусі? Ну так, як мы, напэўна, яны не змогуць не сабрацца, не выйсці на вуліцу, не запаліць нават знічы. Напэўна, таму што в Беларусі сёння такія рэпрэсіі, ну, амаль такія, як у 37-м годзе. Можа, яшчэ не, але можа мы дажывем і да гэтага, я пакуль не ведаю. Дык вось, прыкладам мы да іх быць не можам, але кожны можа таксама адчыніць нейкія старонкі гэтых паэтаў і пачытаць іх вершы, а нават проста паглядзець і вспомніць імёны тых, хто загінуў, каго забілі. Спадар Сергей, калі ўсё ж такі вось гэтыя умовы ўнутры нашай краіны стануць больш спрыяльнымі, вось вы як артыст, як вы бачыце ўшанаванне гэтага дня у Беларусі? Што варта было б, можа, дзяржаве, грамадству, як адзначыць вось гэтую трагічную, страшную, чорную дату нашай гісторыі? Ну, па-першае, я думаю, што ўсё ж такі павінен адбыцца суд. Я амаль упэўнены, што тых людзей, якія забівалі, што іх ужо няма, але іх нашчадкі павінны ведаць, што іх бацькі былі катамі, што яны забівалі людзей, невінных людзей, і яны павінны таксама гэта ведаць. Ну, вось гэта першае. А іншае, ну, мы таксама яшчэ да нашага ад'езда сюды з Беларусі мы ушаноўвалі, у нас быў таксама вечар паэзіі, мы вспаміналі вершы і тых людзей, якія гэтыя вершы пісалі. І гэта можна рабіць, але не ведаю, дай Бог, каб гэта было.
Сапраўды спадзяемся, што зможам зноў гэта ўсё рабіць і на тэрыторыі нашай краіны. Спадар Сергей Куриленко, заслужаны артыст Беларусі, быў маім гаспадарства госцем на відэасувязі з Беластоку, дзе цяпер вось былыя акторы гарадзенскага абласнога тэатру сабраліся ля консульства Беларусі. Спадарства, як і ўласціва гэтай уладзе, сучаснай уладзе, абсурднае сфармуляванае абвінавачванне. Маўляў, наўмысна прыняў удзел у руху па праезнай частцы, выкрыкваў лозунгі, ускідваў рукі над галавою і гучна пляскаў у далоні. Для суддзі Заводскага раёну Менску Дмітрыя Астапенкі гэтага было дастаткова, каб асудзіць Сергея Скакуна на 3 гады абмежавання волі. Расповедь на судзе абвінавачанага, што ён выйшаў на праезную частку, каб прыкрыць жанчын ад раз'юшаных сілавікоў і падняў рукі, дэманструючы, што няўзброены, прайшоў міма вушэй гэтак званага суддзі. З 12 траўня Сергей Скакун адбывае хімію ў папраўчай установе закрытага тыпу Віцебскай вобласці. Чалавеку не выпадае выпрабаванняў большых за тыя, якія ён можа перанесці. З намі Бог. На жаль, такая рэчаіснасць, што праз 81 год пасля сталінскіх рэпрэсій гэтага піку ў 1937 годзе мы вымушаныя зноў гаварыць пра рэпрэсіі, але сучасныя, як чулі, шаноўнае гаспадарства. Між тым, зноў вяртаемся да сённяшніх акцыяў памяці, якія актыўна праходзяць за межамі нашай краіны. Ушаноўваюць памяць закатаваных беларусаў нашыя суайчыннікі таксама ў Грузіі. У Батумі ля драматычнага тэатру сёння спяваюць «Магутны Божа», чытаюць вершы расстраляных паэтаў, а таксама творы сучасных палітвязняў. Толькі паводле падлікаў праваабаронцаў палітычна асуджаных вязняў на сённяшні дзень у Беларусі ўжо 833 асобы. Генпракуратура увогуле хваліцца, што завяла ажно 2400 крымінальных справаў з нагоды пратэстаў. Ужо зараз спадарства наўпрост з Батумі на сувязі музыка Дмітрый Маркаран. Спадар Дмітрый, вітаю вас. Здравствуйте. Если можно, вас погромче. Пастараемся таксама. Бачу за вашымі плячыма партрэты. Гэта, напэўна, партрэты акурат вось гэтых нашых расстраляных паэтаў. Да, вы верно все видите. Здесь мы поставили такой маленький мемориал нашим расстрелянным поэтам, литераторам. И только что здесь было около 100 наших белорусов, которые сейчас вынужденно, наверное, покинули нашу страну. Вот. И мы читали верши прошлых годов и нынешних вот, наших политвязнев, которые уже сейчас, к сожалению, сидят в тюрьме. З якім настроем вось прыйшлі беларусы на гэту жалобную акцыю? Ўсё ж такі ведаем, што і палітычная эміграцыя гэта таксама складана, але людзі неяк згуртаваліся, каб у гэты трагічны дзень прыйсці і ўзгадаць гэты страшны дзень. Если я правильно вас услышал, просто очень тихо. Ну, на самом деле здесь настрой очень такой, скажу так, что грустновато. Потому что все то, что отбывалось тогда, оно напоминает то, что происходит сейчас. И ты обратно в это состояние погружаешься, начинаешь чувствовать вот эту вот вибрацию, наверное, которая загоняет тебя в некий угол, скажем так. Потому что время проходит, мир меняется, а события повторяются. И это весьма печально, мне кажется. Потому что, ну, мне кажется, все должно идти, развиваться и улучшаться, а мы сталкиваемся с все теми же печальными проблемами, с которыми сталкивались люди и в те времена.
Вы сказалі, што вось сёння акурат чыталі вершы і расстраляных паэтаў, і творы палітвязняў. І вось такое пытанне, то бок тут нейкая такая відавочная сувязь. Ёсць гэтая сувязь між тымі сталінскімі рэпрэсіямі і тым, што цяпер адбываецца ў нашай краіне. І вось я так разумею, што беларусы Батумі таксама гэта заўважаюць. Да, конечно, связь, ну, это параллельные события. Дело в том, что все мы ощущаем вот эту вот связь между теми событиями и современностью. И от этого становится еще печальнее. Потому что те прекрасные верши, стихи, которые писали и пишут до сих пор наши политзаключенные, это тоже отражение действительности, такой же безудержной и в какой-то степени жестокой, которая была и в том же 1937 году. Спадар Дмітрый, дзякую вам вялікі за гэтую памяць. Дзякую вялікі таксама ўсім беларусам Батумі, якія, нягледзячы ні на што, ўсё ж такі вось памятаюць пра тое, што адбывалася ў нашай краіне. У гэты трагічны дзень вось так яднаюцца беларусы ўсяго свету. Дмітрый Маркаран з Батумі быў маім гаспадарства госцем. Між тым, беларускі бард, паэт і пісьменнік Змейсер Бартосік, які нарадзіўся ў горадзе Рыбінску Ярослаўскай вобласці Расіі, прадставіў на просьбу Белсату лірычную і вельмі кранальную песню на верш Усевалада Сцебуракі пад назваю «Лістапад» і суправадзіў яе вось такой прадмовай. Я павінен сказаць, што я не вельмі люблю беларускія песні, прысвечаныя любові да роднай мовы. Таму што вот мы спачатку гэту мову добра забудзем, а пасля будзем у песнях і вершах прызнавацца ёй у любові. Так вось, тут гэта не пра гэта. Тут больш тонка, мне здаецца. Лістапад, лістапад, лістапад. Тут паэзія проста у слове, не на іншай, на нашай мове. Акурат, акурат, акурат. Не на іншай, на нашай мове. Акурат, акурат, акурат. І няўмольна прасі, не прасі. Далей будуць завеі ды снежань. Яны гэтае мове таксама належаць і нічога тут не дадасі. Яны гэтае мове таксама належаць і нічога тут не дадасі. Не дадаць тут няможна не ўзяць, бо ў гэтым прастуджаным краі толькі мовай зямля, толькі мовай жывая, і нікому іх не раз'яднаць. Толькі мовай зямля, толькі мовай жывая, і нікому іх не раз'яднаць. Тут на мове дажджы і мароз, поціск рук і п'яныя абдымкі, і ў хаце вясковай пажоўклыя здымкі, і ўсё, што ў жарт і ў сур'ёз. І ў хаце вясковай пажоўклыя здымкі, і ўсё, што ў жарт і ў сур'ёз. Гэта можна і не заўважаць, але мова ў табе
прорастае камяком под кадык. Спакваля подступае, каб аднойчы нарэшце сказаць камяком под кадык. Спакваля подступае, каб аднойчы нарэшце сказаць. Лістапад, лістапад, листопад. Ужо зараз з намі на сувязі пісьменнік Владимир Някляеў. Владимир Прокопович, вітаю вас. Вітаю, хорошую песню спяваў Зміцер зараз, малайчына. А таксама долучыўся да нас дэпутат незалежнасці, журналіст Сергей Навумчык. Таксама вітаю. Добрый вечер, і Владимир таксама добрый вечер. Спадар Владимир, вось першае пытанне будзе да вас. Міхась Зарэцкі, Алесь Дудар, Тодар Кляшторны, Юрка Лявонны, Майсей Кульбак і іншыя нашыя паэты, пісьменнікі расстраляныя ў 37-м годзе вось у гэтую ноч. Каго страціла тады Беларусь? Эліту сваю, духовную, эліту, перш за ўсё. Наступствы яе адчувальныя вот у сённяшнім дне у неабцяжаранай, так скажем, культуры ўладзе, ды і не надта прыхільным да высокай літаратуры, да высокай паэзіі народзе. Я не сцвярджаю, што усе тыя, хто быў расстраляны у 37-м годзе, вось у гэтую ноч былі геніямі, але яны ўсе былі маладыя, таленавітыя, это была надзея нашай нацыі, і нацыю пазбавілі этой надзеі. Я калі лічыць, што разам з імі расстралялі яшчэ і вучоных, навукоўцаў, да божа мой, мастакоў, архітэктараў, юрыстаў. Мы страцілі вельмі шмат, вельмі шмат. Спадар Владимир, вось сапраўды, сённяшняя дата, яна такая, ведаеце, у значнай ступені сімвалічная, таму што ведаем, што пад рэпрэсіі трапілі вось не толькі і прадстаўнікі эліты, трапіла проста неверагодная колькасць людзей у нашай краіне, у Курапатах, гэта дзесяткі тысячаў расстраляных. Спадар Сергей, сёння вось таксама мы стаім напярэдадні гадавіны мітынгу БНФ у 1988 годзе у Курапатах, і менавіта па сутнасці ад гэтага мітынгу, калі ўпершыню быў узняты бел-чырвона-белы сцяг, пачалося адраджэнне незалежнай Беларусі. То бок вось тое, што НКВДзісты зрабілі ў 37-м, у 30-е гады, усё ж такі потым, як гэта не дзіўна, памяць пра гэта стала штуршком да абуджэння беларускага народу. Так, і вось я весь час, калі прыгадваюць той мітынг, я прыгадваю словы Владимира Някляева, які напісаў пра гэта вершы, там канчаўся, што туды ішлі людзі, а з мітынгу вяртаўся амаль, здаецца, было амаль народ. Вось сапраўды гэта быў штуршок да адраджэння. У прынцыпе, все тыя палітычныя працэсы, якія далей адбываліся, яны атрымалі штуршок якраз з гэтай падзеі. Ну, крыху раней, скажем, з публікацыі артыкула пазняка Шмагалёва пра Курапаты ў літаратуры і мастацтва, дзякуючы Анатолію Вярцінскаму. Вось бачыце, калі мы будзем прыгадваць і тыя гады адраджэння, мы таксама будзем прыгадваць інтэлігенцыю паэтаў, пісьменнікаў, навукоўцаў. Найперш інтэлігенцыя выступала такім рухавіком адраджэнскіх палітычных працэсаў. І сапраўды, калі прыгадаць той 88 год, гэта было рэальнае народнае абуджэнне. І проста абсалютна цяжка, немагчыма сабе уявіць, каб тады хто-небудзь там з нейкіх ці чыноўнікаў, ці там з міліцыі, АМОНа, не памятаю, быў тады АМОН, не быў, каб яны сказалі, так сказать, што вот мы вас завязем у Курапаты, як кажуць гэтыя падонкі, амонаўцы там і іншыя, якія вось хапаюць людзей. Это просто, разорвали просто міністра ўнутраных спраў, просто рэальна яго б разорвали. Такія былі грамадскія настроі, але, на жаль, не былі зробленыя наступныя крокі, адбылася пэўная рэабілітацыя, але не былі зробленыя палітычныя крокі, палітычныя высновы з таго, і юрыдычныя таксама прававыя высновы з
того, што нам стала вядома пра курапаты. Спадар Владзіміра, незалежная культура гэта, як вядома, такая, ведаеце, гэта падмурак для незалежнай дзяржавы. Не раз, калі мы гаворым пра сталінскія рэпрэсіі, гаворыцца ў такім кантэксце. Беларусь тады не мела сваёй незалежнай дзяржавы, і таму вось па загадзе з Масквы расстрэльвалі нашу эліту, расстрэльвалі таксама ўсіх астатніх жыхароў Беларусі. Ну вось цяпер у нас ёсць незалежная дзяржава, але рэпрэсіі ж усё роўна чыняцца. Вось 10 гадоў таму, ўжо 11, калі я быў арыштаваны і пасаджаны ў тую турму, у якую чакалі расстрэлу у эту ноч. Вось гэтыя маладыя хлопцы. Я тады паспрабаваў, лежачы там на этой шконцы, на этих нарах, уявіць сябе на месцы аднаго з іх. І гэта вельмі цяжка ўдавалася, бо я не чакаў, разумееце, што заўгодна, але таго, што могу прыйсці цябе забраць і расстраляць, не чакалася, таму уявіць это было амаль немагчыма. І вось, калі ласка, бачыце, прайшло 10 гадоў, і магчымае стала магчымым. І цяпер мне вось не цяжка, што я магу аказацца вось у ліку такіх хлопцаў ці іншых і могуць расстраляць. Усе азіраючыся на 37-й год, умоўна 37-й, это ж рэпрэсіі пачаліся не ў ім, а значна раней скончыліся не ў ім. Але у тым, азіраючыся туды умоўна, дзе 37-й год, апошнія там дзесяцігоддзі, уже нават пры брежневскія часы камуністычныя казалі, што ўсё гэта не можа вярнуцца, это немагчыма, як так? А вось глядзіце, як круціцца кола гісторыя, аказалася магчыма. І гэта самая вялікая і нечаканая, што прыйшло да нас пасля жнівеньскай рэвалюцыі 20-го года. Это жах рэальны, не тое, што у гісторыі, не тое, што было з нашымі дзядамі і бацькамі, а тое, што адбываецца з намі і ўжо з нашымі дзецьмі. Это жахліва. Спадар Сергей, вось тады у час адраджэння незалежнасці Беларусі, у якім вы таксама як дэпутат асаблівым чынам прымалі ўдзел, у Курапатах з'явіўся таксама знак яшчэ нават ад ураду БССР, што там будзе зроблены мемарыял належны. Таксама БНФ дамогся таго, што нават на будынку гэтага былога будынку НКВД, а цяпер гэта два будынкі КГБ і МУС, якія побач, была таксама такая шыльда, што менавіта з гэтага месца вывозілі беларусаў расстрэльваць альбо хаваць ужо расстраляных у Курапаты. Аднак усё ж такі ведаем, што тады у дэкамунізацыі ў 90-е па сутнасці не адбылося. Потым прыйшоў Лукашенка, увогуле пачаў здзеквацца з памяці расстраляных. Ведаем гэтыя замахі на Курапаты, як там нішчылі гэтыя крыжы. Дарэчы, цалкам зусім недаўна, да 20-го году, у 19-18 годах это здаралася. Усё ж такі, вось таксама, калі чуем спадара Владзіміра Някляева, цяжка сабе ўявіць, як такое магчыма, што падзеі вось ужо больш як 80-гадовай даўніны, неразлічаныя падзеі, могуць уплываць на нашу сучаснасць. На вялікі жаль, гэта так, і на вялікі жаль, гэта абсалютна мае лагічнае, вельмі простае тлумачэнне. А чаму б гэтаму не здарыцца? Вот паглядзіце, у 37-38 годзе, так, тыя, хто расстрэльвалі, гэта ж былі там не 50-летнія наркамы, так? А 20-гадовыя сержанты НКВД. У 88 годзе ім было 68 гадоў. Это былі людзі, толькі, скажем, на 9-8 гадоў старэйшыя за мяне. Яны яшчэ былі абсолютна в сіле. Яны чыталі гэтую публікацыю Пазняка і думалі, што ага, вот, ты пішаш так, а я так гэта памятаю, я тады ў патыліцу страляў. І яны дажылі до 2000-х гадоў, тыя, хто расстрэльваў. І вось зараз давайте подумаем. Вось той губазікавец, які нападае на людзей за подпіску там у гэтым самым у тэлеграм-канале, КГБіст, які страляе ў людзей, так? І все гэтыя іншыя, я нават не беру генералаў, беру афіцераў. А чаму б ім гэта не рабіць, калі яны ведаюць, што тыя, хто расстрэльваў у Курапатах,
и расстреливал десятками тысяч, яны абсолютно спокойно у ложках скончили свой век, пераважна живучы ў гэтых дамах вздоўж Ленінскага праспекта, атрымоўваючы пенсіі на ўзроўні выкладчыкаў інстытутаў. Яны вельмі комфортна адчувалі, яшчэ і ордэны некаторыя атрымалі, так сказать, ад Лукашэнкі. Таму вось не было абсолютно ніякага пакарання гэтых людзей. І, хотя, ну, конечно, ясно, вы сказали, что не была проведена декоммунизация, яе немагчыма было правесці, маючы толькі 30 депутатаў з 360, я маю на увазе депутатаў дэмакратычнага, так сказать, накірунку. Ну, хай, скажем, нас яшчэ падтрымлівалі там таксама 30, але 60 супраць 360 гэта зусім не тая лічба, якая штосьці можа вырашаць. Дык вось не было зроблена гэтага, не былі названы, нават названы не былі. КГБ так і не раскрыла свае архівы, нават тады не раскрыла свае архівы. І нарэшце самае галоўнае, акрамя таго, што непакараныя былі тыя, хто стралялі ў курапатах, і адпаведна тыя, хто зараз вот робяць гэтыя рэпрэсіі, не думаюць, што яны не будуць пакараны. Але самае галоўнае, што ўся гэтая сістэма, КГБшная сістэма, яна засталася, як і была, толькі калі тады пры Сталіне над ёй яшчэ быў там Сталін, а потым там Хрушчоў, потым Брэжнеў, то зараз над ёй нікога няма. Лукашенко, гэта афіцер КДБ ў памежных вайсках служыў, Сергеенко, кіраўнік адміністрацыі, генерал КГБ, ну і гэта, так сказаць, далей па ўсёй вертыкалі. Сістэма КГБ, чекісты, нашчадкі тых, хто расстрэліваў, яны, так сказаць, кіруюць. І, безумоўна, што я абсолютно перакананы, што іх не дрогне рука страляць. Де мы бачылі вось з выпадкам Зельцера і не здрыганулася рука. Спадар Сергей, на пацверджанне вашых словаў пра гэтую такую сувязь і пра тое, што сучасныя лукашэнкаўскія функцыянеры таксама ўсведамляюць маштаб тых рэпрэсіяў, які быў пры Сталіне. Напярэдадні вось у студыі нашай быў наш калега, які таксама як гісторык займаецца даследаваннем сталінскіх рэпрэсіяў, Ігор Станкевіч. Ён расказаў, што вось быў нават у свой час адказ ад Ігора Сергеенкі, які раней быў у КГБ, а цяпер узначальвае адміністрацыю Лукашэнкі, на запыт пра рэпрэсію Беларусі сталінскага часу. Ён сказаў, што ў архівах КДБ Беларусі ёсць 235 тысячаў крымінальных справаў. Але, як сказаў тады Ігор Станкевіч, гэта наш калега толькі малая частка ад рэпрэсаваных. Спадар Уладзімір, вось расстралялі тады паэта ў 37 годзе, зараз, дзякаваць Богу, іншы час, але рэпрэсіі таксама ёсць, ліквідавалі саюз беларускіх пісьменнікаў, Верхоўны суд. Памятаю, калі вы каментавалі гэтую справу і расказвалі пра тое, што, ну, а вось што там гэтыя маладыя розныя функцыянеры ў судах, абвінаваўцы, следчыя, што яны гавораць, ці ім не сорамна. Яны кажуць, ну, а што вы ж тут закон нарушылі. То бок, вось Сергеенка, які, напэўна, бачыў усе гэтыя архівы, ён выдатна ўсё ўсведамляе. А вось гэтая ўся моладзь, усе гэтыя функцыянеры сучаснага рэжыму, ці яны сабе здаюць справы з таго, што яны робяць? Ведаеце, вот зараз, калі Сергей гаварыў, на экране Белсату, там, где эмблема студии, было написано «Лукашенко як Сталин». Вот, калі вы ставите такі надпіс, вы думаете, что это вы тут крыўдзіце Лукашенку. Не, ну як это, ну, показываете, які нефайны человек. А яму гэта у кайф, выбачаеце за сленг. Вот ему все жыццё хотелось вот неким таким вот быть. Ну, вспомню его слова про Гитлера, про Сталина уже и казать нема чаго. И я вам скажу, что и гэтыя хлопцы, и по той причине, про якую Сергей казаў, азіраючыся назад и бачачы, что их попередники, якія крывавілі Беларусь, счастливо дожили до старости, подчувают себе на сегодняшний день на коні. Ну, може бути, я не ведаю, може бути, нехто і ёсць, хто мучається сумленням, хто по ночах не спить, як я, скажем, не сплю. Вот я уже 1,5 года, я просто не сплю. Я засинаю я все одно у гэтых падзеях, у гэтым жаху, у катаванні, гэтых уздзеках, разумееце. А яны спяць спакойна, ды што вот злівы гэтыя, якія ідуць пра іх размовы, хваляцца тым, што яны вырабляюць. Зламаная, абсалютна за 25 гадоў зламаная псіхалогія
людзей, якія пражываюць не толькі ў Беларусі, на прасторы былога Савецкага Саюза, але ў Беларусі гэта найбольш відавочна. І у такой сітуацыі такіх спадзеваў на хуткае вырашэнне этой праблемы, на выйсце з этого палітычнага крызісу, а я б сказаў, з духоўнага крызісу. Это духоўны крызіс, перш за ўсё. Увесь час гэтыя, значыць, заклікі не лезьці, значыць, з вашими мовамі, з вашими сімвалы у нашу вялікую палітыку, яны працавалі супраць Беларусі. Зусім відавочна, што чалавек найперш гэта тое, што душа, тое, што таемнае, тое, што сакральнае ў ім. І краіна тое самае, Беларусь это тое, што ў ёй векамі знутры, а не нейкі там, значыць, прыдуманы закон ці нават выраблены трактар. Гэтага разумення ў гэтай улады няма, і ў гэтым палягае асноўная праблема нашай сучаснасці. Сталінскія рэпрэсіі, як вядома, скончыліся толькі... Спачатку злагодзіліся, потым яшчэ больш злагодзіліся. Скончыліся, па сутнасці, толькі са смерцю Сталіна. І ведаем нават, што Сталіну, як гісторыкі многія сведчаць, можа, нават і дапамаглі сысці на той свет, таму што не ўдзялілі яму адпаведнай медычнай дапамогі своечасова. Тым не менш, вось цяпер, калі мы глядзім на сітуацыю ўжо ў нашай краіне сучасную, многія людзі таксама не бачаць ніякога прасвету, аж пакуль Лукашенка не сыдзе з гэтай улады, а як ён сыдзе таксама, пакуль людзі не разумеюць. Спадар Сергей, а на вашу думку, як увогуле ці ёсць, як увогуле скончыцца гэты ўвесь перыяд у Беларусі чорны? Ну, тут можна было б гадзінамі разважаць. Канешне, у значнай ступені зараз вельмі шмат залежыць ад Пуціна. Я скажу нават, што пакуль будзе існаваць Пуцін і вся гэтая імперская КГБшная, я падкрэслю, менавіта КГБшная улада у Расіі, ну і філіал яе тут, так сказаць, у Беларусі з пэўнай аўтаноміяй, ніякага прасвета не будзе. Ніякага проста прасвета не будзе, і я баюся, што вот тое, што мы цяпер бачым, это все будзе недзе. Ну, пры аптымістычных маіх ацэнках, прабачце, я разумею, што зараз я вельмі каго так сказаць, попсую настрой. Ну, это яшчэ можа быць 3, 4, 5, відаць, 5 гадоў. Але ёсць адна умова, разумееце, ёсць адна умова. Можа быць яшчэ і дольш, можа быць і 25 гадоў, пакуль вось тое, што адбылося у Курапатах, пакуль гэта не будзе асэнсавана. Пакуль, ну, хаця б кожны жыхар Менску, хаця б адзін раз не прыйдзе ў Курапаты, не пакладзе туды кветкі, ці не запаліць свечкі, нічога не будзе з краінай Беларусь. А вот калі гэта адбудзецца, вось гэтых людзей ужо ніякі Лукашенко, так сказаць, ці там эрзац Лукашенко, шкваркай, там чаркай, там айфонам, я не ведаю чым, все, ужо не абдурыць. Вось пачалося наше адраджэнне, якое дало незалежнасць, вярнула незалежнасць якраз з Курапатаў. Я думаю, што і вось дэмакратыя таксама прыйдзе якраз праз асэнсаванне Курапатаў, асэнсаванне той страшнай трагедыі, якая адбылася ў Беларусі, якая зараз працягваецца, і спыніць якую можна, конечно, толькі усведамленнем таго, што Беларусь гэта мусіць быць краінай незалежнай, краінай дэмакратычнай, краінай з правамі чалавека, беларускай, з беларускай мовай, з нацыянальнымі сімваламі. Без гэтага проста мы можам рабіць самыя чорныя прагнозы. На жаль, гэтыя прагнозы будуць здзейснівацца. Ну што ж, спадзяемся, што ўсё ж такі больш, можа, аптымістычныя будуць нейкія варыянты, што нам, беларусам, пашанцуе. У 2020 годзе таксама многія шмат чаго не чакалі, ўсё ж народ наш устаў пад свой нацыянальны сцяг. Ну а мы, журналісты, таксама дзеячы культуры, будзем далей працаваць для таго, каб у Беларусі была лепшая будучыня ў нашага народу. Сергей Навумчык, дэпутат незалежнасці, а таксама Владзімір Някляеў, вядомы беларускі паэт, быў маім гаспадарства госцем. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Між тым, гаспадарства, вяртаемся зноў да навінаў. Прарэдзіўшы ўсе вольныя медыі і тэлеграм-каналы, абвінаваціўшы іх у скрайніх празмерных поглядах і метадах дзеянняў, то бок у экстрэмізме,
Тыя, хто ўтрымоўвае ўладу, пайшлі па новым коле, узмацніўшы сваю параною тэрмінам экстрэмісцкія фармаванні, запрасоўванне праз рэпосты, якіх наступае крымінальная адказнасць. І гэты спіс складае не суд, а Міністэрства ўнутраных справаў. Ну, хіба што толькі да троек яшчэ не дайшло, як у 30-е гады. Чарга, між тым, дайшла да самых папулярных паводле колькасці падпісантаў тэлеграм-каналаў «Нехта». Пазоўнікі атрымалі імгненны адказ. Адзінагалосным рашэннем каманды «Нехта» ад 29 кастрычніка 2021 году КДБ Беларусі МУС ГУБАЗік прызнаныя экстрэмісцкімі фарміраваннямі з усімі вытякаючымі наступствамі. Далей больш мы будзем паведамляць пра іхныя злачынствы ўсяму свету. Такое рашэнне агульная рэдакцыя тэлеграм-каналаў «Нехта», «Нехта Лайф» і «Лухта» тлумачыць тым, што мае легітымнасці не менш, чым дзейны рэжым і яго хаўруснікі. Год таму рашэннем суду Цэнтральнага раёну Менску інфармацыйны канал інтэрнэт-месенджера «Тэлеграм» «Нехта Лайф», а таксама лагатып «Нехта» былі прызнаныя экстрэмісцкімі, праз быццам бы арганізацыю публічныя заклікі да масавых беспарадкаў. А ў лютым сёлета групу названых тэлеграм-каналаў Міністэрства інфармацыі ўнесла ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Да важнай навіны з замежжа. Ад 5 да 14 гадоў у калоніі агульнага рэжыму у Расіі вынеслі прысуд 8 фігурантам справы аб пажары ў гандлёва-забаўляльным цэнтры «Зімовая вішня», падчас якога масава загінулі людзі. Самы вялікі тэрмін 14 гадоў калоніі агульнага рэжыму атрымала Юлія Богданова, экс-гендырэктарка кемераўскага кандытарскага камбінату, арганізацыі, што выступала кіраўнічай кампаніяй гандлёва-забаўляльнага цэнтру. Гендырэктарка і саўладальніца «Зімовай вішні» Надзея Судзянок атрымала 13 гадоў і 6 месяцаў пазбаўлення волі. Прысуд вынеслі і дваім пажарнікам. Іх прызналі вінаватымі ў халатнасці пры тушэнні пажару і прысудзілі іх да 5 і 6 гадоў пазбаўлення волі. 25 сакавіка 2018 года ў «Зімовай вішні», што ў Кемераве, Расія, успыхнуў пажар, у выніку якога загінулі 60 чалавек, 37 з якіх дзеці. Падчас пажару не была ўключаная трывога, эвакуацыя не была арганізаваная, працаўнікі комплексу не сустрэлі пажарнікаў і не дапамаглі ім у арганізацыі тушэння. Спадарства, зараз выбачайце загадзя, але мусім усё ж такі вам гэта паказаць. Заходнія дыпламаты, амбасадары краінаў Еўразвязу, а таксама Великабрытаніі і Швейцарыі прыехалі сёння ў Курапаты, каб ускласці кветкі да мемарыялу ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў, бо ведаем, што тыя, хто ўтрымоўвае ўладу ў нашай краіне, самыя туды не ездзяць, а цяпер яшчэ і замінаюць усім астатнім людзям туды ездзіць. І што вы думаеце? На заходніх дыпламатаў, якія прыйшлі туды з кветкамі, накінуліся прапагандысты дзяржаўнага тэлебачання. Далей без каментара. Скажите, пожалуйста, на каком основании введен 4-й пакет санкций? На каком основании? Нет расследования по самолету до сих пор. АйКАО откладывает. На каком основании введены санкции, 4-й пакет, против Беларуси, против белорусского народа? Ну что, начнем пресс-конференцию? Может, ответить на наши вопросы? Ну, хоть кто-нибудь. Европа ответит на наши вопросы. Мы белорусская пресса, вы в нашей стране. Сейчас расследуется дело против геноцида в отношении белорусского народа в годы Великой Отечественной войны. Ваши страны тоже приложили к этому руку. Почему вы не помогаете нам? Почему вы не выдаете нацистов литовских и польских? Почему не выдают нацистских преступников в Беларуси? Из Литвы, Латвии и Польши. Мы выдаем запросы. Вы сохраняете и защищаете нацистских преступников. Почему вы не хотите даже отвечать на наши запросы? Не допрашивайте их сами. Как вы относитесь к тому, что в Украине поставили памятник Бандере, Степану Бандере? Как вы относитесь? А вам нравится памятник Степану Бандере на Украине? Нравится, нет? З намі ў студыі кіраўнік маладых хрысціянскіх дэмакратаў, гісторык Еўген Дудкіна. Вітаю. Дзень добры, Вітот. Еўгенія, ну перадусім пытанне, як увогуле можна рэагаваць на такія вось дзеянні, ну здавалася б, ну вышэй чалавечае разуменне. Праява бескультур'я і ўсё. Хамства, можна толькі так сказаць. Сапраўды людзі прыйшлі ў скласці кветкі, пра гэта ведаюць дзяржаўныя структуры. Кветкі там, дзе былі забіты, замардаваны наша інтэлігенцыя, так эліта. І яны ведалі пра гэта, але вось фактычна спецыяльна правакавальны канфлікт. Я думаю, што гэта хамства.
Хамства абсалютнае і тое, што звяртае ўвагу, гэта тое, што акурат вось і гэтыя дзяржаўныя прапагандысты і тыя, хто ўтрымоўвае ўладу, яны ніколі ў курапаты не ходзяць, ніколі там ні зніж не запаляць, ні кветкі, нічога. І нават вось так проста, ну, яны самі сябе зрэшты выстаўляюць для заходняга свету, для цывілізаванага свету, хто яны ёсць сваімі паводзінамі. Між тым, Яўгенія, вось вы гісторык, і вы скончылі вышэйшую навучальную установу ў Беларусі. Хацеў вось запытаць у гэты важны дзень, як увогуле выкладаюць гісторыю сталінскіх рэпрэсіяў цяпер у беларускіх універсітэтах? Ведаеце, з гэтым складана. Таму што калі чытаюцца лекцыі, то часам да гэтага не даходзіць. Менавіта пра самі рэпрэсіі. І ёсць у нас семінары, практычныя заняткі. Я бы сказаў, што лекцыі, якія падыходзяць па тэматыцы ўжо бліжэй да тэматы, бо гэта міжвайны час, і калі яны падыходзяць менавіта пра рэпрэсіі, то трошачкі гэта так вскользь, я бы сказаў, трошачкі. Не звяртаюць асабліва ўвагі. Гэта ўсё залежыць толькі ад выкладчыка, фактычна персанальна. І гэта датычыць менавіта нават не тое, што выкладаў гісторыі на нейкіх іншых спецыяльнасцях, але нават выкладаў для гісторыкаў у Беларусі. Так, вы маеце рацыю, сапраўды. І я бы падкрэсліў, што ўсё залежыць ад выкладчыка. Таму што тэма такая вельмі складаная, і каб гэта прасунуць, каб дзеці, уже не дзеці, конечно, дарослыя, людзі, студэнты задумаліся, гэта вельмі важна акурат гэта падаць. А другая справа яшчэ і вучням у школе. Вось сапраўды наконт школы сёння, пераглядаючы таксама перад эфірам архіўныя кадры з акцыяў у ноч расстраляных паэтаў, цяпер ведаем, што ў Беларусі вулічныя акцыі гэта немагчымыя, наткнуўся вось на відэа з 2019 году, калі была такая імпрэза такого культурнага характару, і там акурат давала нам каментар сучасны палітвязень Марыя Калеснікава. І яна згадвала нам у каментары Белсату, што яна акурат у першай палове 90-х у школе памятае з лекцыяў гісторыі менавіта пра вось 37 год, пра гэтыя рэпрэсіі, а кажа, што вось наступныя ўжо класы, якія былі больш маладзейшыя за яе, там гэтага ўжо не вучылі. Яўгенія, вы ж таксама настаўнік гісторыі, так? Вы 2 гады выкладалі гісторыю для дзетак у школе. Як гэта выглядала? Так, сапраўды, па размеркаванні адпрацаваў 2 гады, і, ведаеце, вельмі трэба далікатна падаваць гэту тэму. У 9 класе я толькі замяняў. Вось мне калі казаць пра гісторыю Беларусі, тут я вам асабліва нічога не раскажу, так? Але тэма, вось я кажу, што вельмі праблематычна выкладаецца ў самім падручніку. І каб дзеткі задумались, трэба выкрыць такі адзін фактычна я бачу метад. Гэта метад праблемны, так? Задаваць праблему, каб дзеці ўжо зразумелі, што немагчыма будаваць моцную дзяржаву на костках грамадзян. Сапраўды, і да таго ж варта таксама дадаць, што сёння мы ўзгадваем ноч расстраляных паэтаў. Вядома, гэта тая ноч, калі стралялі інтэлігенцыю, калі стралялі прадстаўнікоў беларускай эліты, але ведаем, што гэтыя рэпрэсіі закраналі ўсё грамадства, усе слаі грамадства, і сялянаў, і рамеснікаў, і гараджанаў, і вайскоўцаў, абсалютна ўсіх. І бадай, калі дзівімся, глядзім на гэтыя лічбы, гэта сотні тысячаў рэпрэсаваных, то відавочна, што бадай у кожнай сям'і ёсць продкі родныя, якіх былі рэпрэсаваныя. Як такое ўвогуле магчыма, што у кожнай сям'і была гэтая трагедыя, а цяпер людзі пра гэта мала ведаюць? Мне здаецца, што папросту спрабуюць гэта забыць. Вось ёсць такая нейкая устаноўка забыць, бо як верніку мне зразумела, што часам людзі адмаўляюцца браць крыж. Людзі проста адмаўляюцца браць крыж, прызнаваць праўду, якая яна ёсць, што часам для таго, каб атрымаць гэтую незалежнасць, атрымаць гэтую свабоду, каб перадаць гэтую незалежнасць і свабоду сваім дзецям, сваім родным і блізкім, часам трэба чымсьці ахвяраваць. І вось сённяшнія пратэсты, якія працягваюцца, тая хваля, якая адбылася, рэвалюцыя, калі можна сказаць, у 20-м годзе, яна фактычна на костках тых, хто гэтую ідэю незалежнасці, свабоды нёс з 90-х гадоў. Тыя, хто ахвяраваў сваім бізнесам, свабодай, кар'ерай, там, усім магчымасцямі, дабротамі, якія ёсць, шмат хто ахвяраваў. Паглядзіце на Паўла Северынца. Ён мог зрабіць сабе і навуковую, я думаю, кар'еру, мог яшчэ бы іншую кар'еру зрабіць, але не. Ён пайшоў шляхам змагання.
Сапраўды вельмі хочацца, каб вось гэты ланцуг, які трымаем ад продкаў яшчэ вось часоў антысавецкага супраціву, потым супраціву гэтай лукашэнкаўскай дыктатуры, каб ён закончыўся ўсё ж такі перамогай, і каб мы, як і нашыя заходнія суседзі, мелі магчымасць жыць у сапраўднай свабодзе. Між тым, пакуль акцыі ў Беларусі ведаем, што вельмі цяжка іх там рабіць, бо людзі баяцца пераследу, але беларусы ўсё ж такі за мяжой гуртуюцца. Сёння былі злучэнні вось з Вільні, з Батумі. У Варшаве, зрэшты, таксама ведаю, што ў нядзелю вы арганізоўваеце акцыю з нагоды дзядоў. Ці маглі б вы нам падрабязней расказаць, што там у вас набудзе на гэтай маніфестацыі? Дзякуй Богу, у нас атрымалася прадстаўнікам розных суполак беларускіх у Варшаве аб'яднацца. І мы стварылі свой аргкамітэт. Гэта такі для нас, ведаеце, экзамен, так? Бо там прадстаўнікі розных суполак. І мы ўжо падалі заявку, я сёння вось атрымаў гэты дакумент, што мы сапраўды будзем рабіць дзяды 6. У нас ёсць пачатак, ён, дарэчы, вельмі сімвалічна, знаходзіцца каля помніка Тадеуша Касцюшку, там, дзе выступала апошні раз абраны прэзідэнт Святлана Ціханаўская. І мы пройдзем у бок плац Пілсудскага, там, дзе стаіць крыж, імі сімвалічнае месца, бо там выступаў Ян Павел II да палякаў са словамі «Не бойтесь». І таксама мы пройдзем да манумента Адама Міцкевіча, наш супольны герой, і завершыцца наша шэсце на плошчы Замковай, дзе калонна ў гонар нашага супольнага таксама героя, монарха Жыгімонта III Ваза. Ну што ж, спадзяемся, што сапраўды ўсе высілкі і беларускай дыяспары, беларусаў, якія былі вымушаны з'ехаць з Беларусі, што яны ўсё ж такі прынясуць плён, што мы ператрываем гэты складаны час і зможам цешыцца свабодай таксама ўнутры нашай краіны і ўнутры нашай краіны проста спакойна, жалобна у трагічныя дні, урачыста ў святы выходзіць са сваімі сцягамі на вуліцы нашых гарадоў. Еўген Дудкін, лідар маладых хрысціянскіх дэмакратаў, а таксама гісторык, быў маім гаспадарства госцем. На развітанне прапаную яшчэ адзін матэрыял. У Вільні акурат напярэдадні ночы расстраляных паэтаў ушанавалі памяць рэктара ВДУ Іосіфа Каранеўскага і ўсіх беларускіх літаратараў, мастакоў, навукоўцаў, палітычных дзеячоў, якіх расстралялі ў ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года у менскай турме НКВД, так званай амерыканцы. Спадарства, сёння для вас у студыі працаваў Вітаў Ціўчык. Наперадзе аб'ектыў. Заставайцеся з Белсатам. Прыйшоўшы сюды, у двор Віленскага дома настаўнікаў, мы ўзгадваем расстралянага ў тую чорную ноч беларускага педагога, заснавальніка беларускай педагагічнай навукі Іосіфа Пятровича Каранеўскага. Этот день был большой трагедией в связи с тем, что просто лишил белорусскую нацию интеллигенции, главы, умения думать. Прычына, чаму мы сёння сабраліся, каб ушанаваць чарговую гадавіну ночы расстраляных паэтаў. Па-першае, гэта тое, што улады Лукашэнкі працягваюць гвалт супраць народу Беларусі, таксама страляе ў беларусаў і катуе іх за кратамі. І мы павінны нагадваць сабе і сусвету, што нашае змаганне працягваецца, як гэта было у нашых продкаў.
Палітвязня з метра Шыманскага за грані на Дудзе падчас леташняга марша пратэсту пакаралі 3 гадамі абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу. Суд над іншым палітвязням, анархістам Міколам Дзядком, якога вінавацяць у закліках да захопу ўлады, адновіцца 3 лістапада. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Анастасія Русецкая. У эфіры «Аб'ектыў», пра што яшчэ распавядзем у вечаровым выданні навінаў. Новым податком на квартиры различимся за лечение ковида. А за счет чего мы будем спасать? У нас же бесплатная вакцинация, у нас бесплатное лечение от ковид. Туристы ці нелегальные мигранты. Для польскага боку усе асобы, якія пераходзяць мяжу з боку Беларусі ці з любой іншай дзяржавы, калі перасякаюць мяжу нелегальна, не праз памежныя пераходы, застаюцца нелегальнымі мігрантамі. Трагічная дата ў гісторыі нашай краіны. Гэта жахлівы час 37-й. І гэта час, які ўсё больш рыфмуецца з 20-м і 21-м. Чаму ў Беларусі стала магчымым вяртанне да сталінізму? Лукашенко звязаў будучы падатак на кватэры з выдаткамі на лячэнне ад ковіду, якіх на канец года налічыў $2 мільярды і назваў іх непрадказальнымі. У прызнаныя экстрэмісцкімі тэлеграм-каналы беларусы дасылаюць сведчанні, як сістэма аховы здароўя скідваецца на ратаванне хворых, на кіслародныя ўстаноўкі, машына хуткай дапамогі. Неўзабаве падтрымка можа прыйсці з захаду, калі яе прымуць. Юлія Цяльпук. 3 цяжарныя з COVID-19 памерлі ў менскім стацыянары цягам апошніх 2 тыдняў. Паводле крыніцаў «Зеркала АЙО» і «Радыё Свабода». Немаўлят удалося выратаваць. Ва ўсіх выпадках жанчыны заразіліся не ў шпіталі. Акушэрка-гінеколог з Менску пракаментавала ўзровень бяспекі ў радзільнях. По партнерским родам выполняют только ранее заключенные контракты. Для посещения роддома требует ПЦР-тест и справка сертификата вакцинации. Роды в красной зоне проводят персоналом в полном обмундировании. Роженицы рожают без масок. Детей всех для обследования изначально забирают неонатологи. Планаваць цяжарнасць падчас пандэміі ці ўстрымацца? Меркаванні чытачоў тэлеграм-каналу «Белсат» падзяліліся. У мінулым годзе планавалі цяжарнасць, перанеслі на нявызначаны тэрмін, бо то рызыкі ўжо вельмі высокія. Увогуле, у Беларусі трэба 10 раз падумаць, а ці трэба тое дзіця? Куды яго пускаць? У які свет? У снежні нараджаем, палёт нармальны, ніякіх прышчэпак ні бацька, ні маці не рабілі. За паўгода да зачацця абодва перахварэлі ў самай лёгкай форме. Лекары нагадваюць, імунітэт цяжарнай слабейшы. Для іх, а таксама маці, якія кормяць груддзю, беларускія медыкі прапаноўваюць кітайскую вакцыну Verocell, якая згодна з даследаваннямі забяспечвае перадачу антыцелаў праз плацэнту плоду і з малаком мамы дзіцяці. Даследнікі вірусу тыпу Дельта падкрэсліваюць, што ў адрозненні ад папярэдніх штамаў ён атакуе таксама і маладых асобаў. Ён валодае здольнасцю пранікаць не толькі ў артэрыяльныя і эндатэліяльныя клеткі арганізму, але ў іншыя – клеткі макрафагаў, манацыты, клеткі бронхаў, кішачніку. Ён праходзіць праз увесь арганізм, таму мы маем такія дрэнныя наступствы. Стрымаць эпідэмію Мінаховы здароўя хоча да канца года, прышчапіўшы агулам 5 мільёнаў чалавек. Дзеля гэтага трэба вакцынаваць па мільёне асобаў на месяц. Дагэтуль сярэдні тэмп вакцынацыі складаў 290 000 на месяц. Частка з іх яшчэ не атрымалі другой дозы вакцыны «Спутнік Ви». Ведаючы з незалежных крыніцаў, што вакцыны ў Беларусі не стае, а смяротнасць вышэйшая за афіцыйныя звесткі, Святлана Ціхановская ў размове з еўракамісарам Оліверам Варгеліем прасіла накіраваць у Беларусь 1 мільён бясплатных доз еўрапейскіх вакцынаў. Зараз важна правесці кансультацыі з ААН, з КОВАКСам, гэта адмысловая праграма Сусветнай арганізацыі здароўя, і вызначыць, які імплементар гатовы ўзяць на сябе адказнасць. Ад уладаў мы чакаем проста згоды. У офісе падкрэсліваюць, што здароўе нашых людзей мае быць вышэйшае за палітычныя амбіцыі. Дзярждапамогі медычнай галіне не стае, ілюструе выпадак у жлобінскай больніцы. Кіраўніцтва просіць увесь персанал унесці адсотак ад заробку на набыццё машыны, хуткай дапамогі і іншыя патрэбы. Растуць закупачныя кошты на расходныя матэрыялы для больніц і нават на мяхі для памерлых. Будуць расці таксама падаткі, кажа Александр Лукашенко. И почему мы еще взялись за налоги? На конец года $2 миллиарда.
непредвиденных расходов, чтобы спасать людей. А за счет чего мы будем спасать? У нас же бесплатная вакцинация, у нас бесплатное лечение от ковид. Прыняць бясплатную вакцыну ў такім выпадку было б лагічна. Юлія Цяльпук, Белсат. Уздоўж мяжы з беларускага боку ездзіць машына, з якой транслююць запісы дзіцячага плачу і крыкаў. Паведамляюць польскія памежнікі. А учора паводле іх бок польскіх жаўнераў стралялі з сігнальнага пісталета. У разгар мігранцкага крызісу на мяжы нашай краіны з еўразвязам у Менску сцвярджаюць, што мігрантаў у Беларусі ўвогуле няма, а грамадзяне Іраку альбо Ірану простыя турысты. Ці можна верыць гэтым словам, распавядзе Ірына Карніенка. Грамадзянаў краінаў Блізкага ўсходу і Афрыкі можна пабачыць у беларускіх крамах, парках, гатэлях. Іхная прысутнасць ужо нікога не здзіўляе ні ў сталіцы, ні ў вёсках ля мяжы з краінамі еўразвязу. Паводле дэпутата Андрэя Савіных, гэтыя людзі прыбываюць у Беларусь абсалютна легальна ў якасці турыстаў. Міністэрства замежных справаў праводзіць вельмі дбайную селекцыю і выдае візы толькі па запрашэннях ад канкрэтных турыстычных фірмаў. Яны функцыянуюць у Беларусі, аказваюць поўны пакет услуг і маюць адпаведную рэгістрацыю. Аднак ні ў Мірскі замак, ні ў аграсядзібы або санаторыі гэтыя нібыта турысты не паехалі. Іх цікавіць заходні кірунак. Для польскага боку усе асобы, якія пераходзяць мяжу з боку Беларусі ці з любой іншай дзяржавы, калі перасякаюць мяжу нелегальна, не праз памежныя пераходы, застаюцца нелегальнымі мігрантамі. Мігранты начуюць у падземных пераходах, цытуе скаргі жыхароў сталіцы агенцтва Мінскновасці. Іншаземныя грамадзяне бадзяюцца па вёсках, ці варта нам баяцца? Запыталіся жыхары раснянскага сельсавету начальніка мясцовага РАУС. Ягоны адказ прыводзіць газета «Навіны Камянеччыны». Дзеянні мігрантаў у раёне застаюцца пад пільным кантролем. Яны разбіваюць намётавыя лагеры і чакаюць магчымасці працягнуць свой шлях у Еўропу. У адваротным выпадку будуць вернутыя ў свае краіны. Выходзіць, што так званых турыстаў цікавіць зусім не Беларусь. За апошнія сотні толькі на польска-беларускай мяжы зарэгістравалі 575 спробаў нелегальнага пераходу. Польскія памежнікі затрымалі 9 праваднікоў мігрантаў. На жаль, гэта адбываецца ў вялікім маштабе. На дадзены момант паліцыя арыштавала ўжо 170 чалавек. І гэтыя 170 чалавек перавозілі людзей, якія незаконна трапілі на тэрыторыю нашай краіны на сваіх аўтамабілях. Каб зменшыць наплыў уцекачоў у еўразвяз тэрыторыі Беларусі, Нямецчына дамовілася аб спыненні авіязлучэння паміж Іракам і нашай краінай. Напярэдадні намеснік міністра замежных справаў Ірану сустрэўся з тым жа Андрэем Савіных і прасіў прадаставіць грамадзянам Ірану гуманітарную дапамогу і дапамагчы вярнуцца дадому тым, хто гэтага жадае. Невядома, што Савіных адказаў іранскаму чыноўніку, але таму ж агенцтву Мінскновасці ён заявіў, што беларуская мяжа абараняецца дрэнна і з гэтым нічога зрабіць нельга. Таксама нельга вярнуць мігрантаў дадому, бо яны выкінулі свае дакументы. Здарэнні, якія мы бачылі шмат разоў і якія мы паказвалі, што беларускія службы дапамагаюць у пераразанні плоту, прывозяць мігрантаў пад лінію мяжы, паказваюць ім месцы, дзе тыя могуць пераскочыць мяжу. Такія дзеянні вядуць не да абароны мяжы, а да павелічэння нелегальнай міграцыі, калі гаворка пра беларускі бок. Паводле звестак сервісу Flightradar 24, польскія памежнікі пачалі патруляваць мяжу ў раёне Берасця з дапамогай самалётаў малой авіяцыі. На лёгкіх самалётах могуць быць усталяваныя цеплавізары і камеры, каб бачыць людзей, што хаваюцца ў высокай траве. Ірына Карніенка, Белсат. Іх забілі толькі за тое, што яны былі беларусамі. Чэкісцкую куляю ім заткнулі раты, каб змоўкла беларуская мова, на якой яны пісалі свае творы. Аднак забіць памяць, а значыць і саму Беларусь, каты ўсё-ткі не здолелі. Сёння, прынамсі, у 38 гарадах свету праходзіць ноч расстраляных паэтаў. У памяць пра закатаваных 84 гады таму сталіністамі беларускіх літаратараў. Тэму працягне Валера Руселік. Плачуць асеннія клёны, месяц лісты палічыў, нехта знайшоў мільёны, нехта душу загубіў. Гэтыя радкі ў далёкім 1927 годзе напісаў малады беларускі паэт Тодар Кляшторны. Роўна праз 10 гадоў яго, як і многіх іншых прадстаўнікоў беларускай нацыянальнай эліты, расстралялі чэкісты.
Толькі ў адну ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года ў сутарэннях Менскай унутранай турмы Энкуса былі забіты больш за 100 выбітных дзеячаў культуры, мастацтва і навукі, а таксама грамадскіх дзеячаў тагачаснай БССР, у тым ліку 22 беларускія пісьменнікі. У нашу гісторыю гэтая крывавая дата ўвайшла як «Чорная ноч» альбо «Ноч расстраляных паэтаў». Ты спыніла мяне каля дзвераў, узнікшы ў памяці зоркаю вернай. Я ў збавенне сваё не паверыў і па сходах спусціўся ў таверну. Усяму я веру, усё цаню. Як толькі ноч накіне кепку, лаўлю і шум, і цішыню. За ракою ветер ціхі дол свідруе, гасне зорка белую свячой. Абніму і пацалую у плячо. Спявала ноч пяшчотнаю гітарай, моя самота ночы пераліў. Ні клопат не цвяліў, ні смутак не паліў. Сінела ноч, зрабіўшыся гітарай, гучаў яе пяшчотны пераліў. Жалобная акцыя «Ноч расстраляных паэтаў», якая ладзілася з 2017-го ў Курапатах, сёлета ўпершыню вымушана змяніла фармат. Гэтым разам беларусы па ўсім свеце чытаюць вершы расстраляных паэтаў онлайн ці выкладаюць у сеціва запісаныя відэа. Прычыны сыходу ад традыцыйных чытанняў ва ўрочышчы на месцы масавых расстрэлаў беларусаў сталіністамі відавочныя. Складаная сітуацыя з каранавірусам і пагроза затрымання ўдзельнікаў акцыі сучаснымі карнікамі беларускага народу. Міністэрства ўнутраных спраў, вайскоўцы, таксама гэта міністэрства па надзвычайных сітуацыях, яны нібыта выконваюць інструкцыі, робяць злачынства. Я лічу, што гэта фактычна вяртанне вось да гэтых станцыйных рэпрэсій. Гэта жахлівы час 37-й. І гэта час, які ўсё больш рыфмуецца з 20-м і 21-м. Хіба што толькі один фактор грамадства, якое не маўчыць, сотні тысяч галасоў пратэстаў, адрознівае нас ад 37-го. Вось толькі чаму ж наагул гэтая вычварная рэінкарнацыя сталінізму у сучаснай Беларусі сталася магчымая? Няўжо ж мы, беларусы, мала нацярпеліся? Валер Руселік, Белсат. Жалобную імпрэзу спрабавалі пераўтварыць у прэсавую канферэнцыю прапагандысты дзяржаўнага тэлебачання. У Курапатах на еўрапейскіх дыпламатаў, якія прыехалі ў скласці кветкі да мемарыялу ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў, літаральна накінуліся працаўнікі БТ і СТВ. Без каментара. Скажите, пожалуйста, на каком основании введен 4-й пакет санкций? На каком основании? Нет расследования по самолету до сих пор. АйКАО откладывает. На каком основании введены санкции, 4-й пакет, против Беларуси, против белорусского народа? Ну что, начнем пресс-конференцию? Может, ответите на наши вопросы? Может, ну, хоть кто-нибудь. Европа ответит на наши вопросы. Мы белорусская пресса, вы в нашей стране. Сейчас расследуется дело против геноцида в отношении белорусского народа в годы Великой Отечественной войны. Ваши страны тоже приложили к этому руку. Почему вы не помогаете нам? Почему вы не выдаете нацистов литовских и польских? Почему не выдают нацистских преступников в Беларуси? Из Литвы, Латвии и Польши. Мы выдаем запросы. Вы сохраняете и защищаете нацистских преступников. Почему вы не хотите даже отвечать на наши запросы? Не допрашивайте их сами. Как вы относитесь к тому, что в Украине поставили памятник Бандере, Степану Бандере? Как вы относитесь? А вам нравится памятник Степану Бандере на Украине? Нравится, нет? Тэлеграм-канал Еўрарадыё прызналі экстрэмісцкім. Рашэнне прыняў Цэнтральны суд Менску на падставе матэрыялаў праверкі Губазіку. А самыя папулярныя ў нашай краіне тэлеграм-каналы «Нехта», «Нехта Лайф» і «Лухта», на якія падпісаныя больш за 1,5 мільёна асобаў, прызналі экстрэмісцкімі фармаваннямі. Такое рашэнне прыняў не суд, а міліцыянты. Адзінагалосным рашэннем каманды «Нехта» ад 29 кастрычніка 2021 году КДБ Беларусі, МУС, Губазік прызнаныя экстрэмісцкімі фарміраваннямі з усімі вытякаючымі наступствамі. Далей больш мы будзем паведамляць пра іхныя злачынствы усяму свету. У адрозненне ад экстрэмісцкіх матэрыялаў за падпіску на экстрэмісцкае фармаванне прадугледжана крымінальная адказнасць. Каб пакараць кагосьці паводле закону за фармаванне, у судзе мусяць давесці, што ўдзел у ім быў у мэтах здзяйснення злачынства экстрэмісцкай скіраванасці.
У Маскве затрымалі беларуса з Гомля, што летась удзельнічаў у пратэстах. Гэта далёка не першы такі выпадак. Чаму беларусы па-ранейшаму ўцякаюць ад пераследу рэжыму ў Расею? Ірына Дарафейчук. Чарговае затрыманне беларуса ў Расіі. У маскоўскім метро паліцыя спыніла для праверкі дакументаў жыхара Гомля Михаіла Зубкова. Падчас праверкі высветлілася, што ён цяпер у вышуку на патрабаванне ўладаў Беларусі. Летась у верасні Михаіл Зубков удзельнічаў у маршы пратэсту ў Гомлі, дзе яго затрымаў АМАП. Пасля 15 сотняў арышту мужчына паехаў на працу ў Маскву. Сёлета ў жніўні да ягоных родных у Гомлі прыходзілі з ператрусам. У следчым камітэце жонцы патлумачылі, што на фотаздымках з маршу відаць, як Михаіл падышоў да амапаўца, цытата, бліжэй, чым належыць. Паводле папярэдніх звестак, супраць Михаіла Зубкова завялі крымінальную справу за гвалт над супрацоўнікам міліцыі. Гэта далёка не першы выпадак, калі праціўнікаў беларускага рэжыму на замову беларускіх спецслужбаў знаходзяць у Расіі. У нас зафиксировано таких случаев уже 8 штук. Это именно те, в рамках которых экстрадиционная процедура проводилась полностью. И есть еще несколько случаев, в которые там не очень проверенная информация. Поэтому, в принципе, неудивительно, что это произошло снова, потому что очевидно, не исчезло основание для взаимодействия между российскими и белорусскими силовиками. Пра добрае ўзаемадзеянне паміж спецслужбамі афіцыйных Менску і Масквы напярэдадні згадваў пасля сустрэчы з расійскім калегам Ігорем Красновым генеральны прокурор Беларусі Андрей Швед. Если брать общий объем правовой помощи, то в отличие, например, от наших так называемых западных коллег, которые фактически сегодня не исполняют просьбу, не выдают преступников даже по общеуголовным преступлениям, по общеуголовным подчеркиваю, 80% просьб по оказанию правовой помощи направляется в Российскую Федерацию. Гэткая супраца сілавікоў тлумачыцца не толькі шматлікімі пагадненнямі, падкрэслівае журналіст Віталь Цыганкоў, але і даволі трывалымі, моцнымі сувязямі паміж імі нефармальнымі і плюс пэўнай ідэйнай еднасцю, паколькі падыходы сілавікоў да свайго народу, як у Беларусі, так і ў Расіі прыблізна аднолькавыя. Калі вам давялося выехаць у Расію, важна захоўваць кантакт з роднымі і дыяспарай, з тымі, хто ў выпадку небяспекі можа паінфармаваць грамадскасць пра вашыя праблемы і мець кантакты праваабаронцаў. Супольны праект дапамогі беларусам, што трапілі пад экстрадыцыйны працэс, ладзяць маскоўская хельсінская група і камітэт грамадзянскага садзеяння. Мы, соответственно, можем сопроводить юридически все от начала до конца. При этом нужно понимать то, что в СИЗО, скорее всего, придется посидеть. Но так или иначе у нас успешная практика по получению решения Европейского суда о запрете на экстрадицию. Але галоўная парада праваабаронцаў не ратавацца ад беларускага рэжыму ў Расіі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Рэзка выказваецца пра ўладу праз свае працы. У Варшаве адкрылася першая індывідуальная выстава беларускага дызайнера і мастака Уладзіміра Цеслера. На адкрыцці пабываў і Белсат. Через искусство мы можем привлечь абсолютно аполитичных людей, абсолютно людей, которые, скажем так, не обращают внимания на то, что происходит в Беларуси. Или, скажем, уже обращали, но уже как-то уже стало неинтересно, потому что очень долго это все у нас затянулось. Но здесь как бы это такое вот привлечение внимания, и в то же самое время, когда это через призму искусства, человек смотрит и относится к этому по-другому. Хіба няма лепшага часу, каб паказаць палякам Уладзіміра Цеслера і ягоныя працы. Гэта адзін з лепшых беларускіх мастакоў, у Польшчы не такі вядомы. 3 недзяржаўныя арганізацыі вырашыліся зрабіць не толькі выставу, але цэлы праект. То бок дыскусіі вакол сітуацыі ў Беларусі, цэнзуры, правоў чалавека і перадусім вакол палітычных вязняў. На выставе экспануюцца працы Цеслера, створаныя за апошні год. Уладзімір Цеслер – адзін з самых вядомых беларускіх дызайнераў і графікаў. Ягоныя творы захоўваюцца ў калекцыях музеяў усяго свету, у тым ліку ў парыжскім Лувры, у галерэі найважнейшых плакатаў 20-го стагоддзя. Летась у жніўні Цеслер вымушана пакінуў Беларусь. Апошні час мастак жыве на Кіпры. Якім чынам у Беларусі паўтараецца сталінскі 37-й год і які герой патрэбны беларусам цяпер? Адказаў на гэтыя ды і іншыя пытанні шукалі ўдзельнікі чарговага выдання праграмы Змітра Міцкевіча без акрэдытацыі. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву. Я ж з вамі развітваюся. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы.